Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Не так шмат часу засталося да дня пачатку галасавання на выбарах у Координацыйную раду, таму спяшаемся яшчэ раз пазнаёміць з пэўнымі асобнымі, хай сабе усіх, конечно, не паспеем, але тым не менш асобных людзей з асобных спісаў. Такім чынам, сёння у нас у гасцях жыўцом, таму мы не маглі не скарыстацца такой магчымасцю. Нумар 9 выбарчага спісу еўрапейскі выбар, прадстаўніца народнай амбасады Беларусі ў Славенії Александра Мамаева. Добрый день, спадарня Александра. Прывітанне, радая быць тут. І нумар 2 выбарчага спісу Воля, кіраўнік місіі дэмакратычнай Беларусі у Киеве Геннадзь Манько. Добрый день, спадар Геннадзь. Добрый день, вітаю. Я так паўжартам назваў наш сённяшні эфір сустрэча дыпламатаў і місіянераў. Ну, але тым не менш у кожным жарце ёсць такая свая доля праўды, таму што місіянераў ёсць свая місія і нават місія дэмакратычных сілаў, а вот дыпламатычная амбасада, вот важа ж па-ранейшаму так званая МЗС беларускі не любіць, лічыць, што вы там іх там не даеце ім магчымасці працаваць як трэба. Так, прыцісняем, абіжаем, забіраем іх функцыі і выпраўляем, стараемся дапамагаць беларусам, выпраўляем тое, што не робяць ні амбасады, і там вырашаем тыя праблемы, якія наша радзіма для нас за межамі стварае. Так што да, працуем. Ну вось з гэтага я і пачну. Тым больш, што у межах выбарчай кампаніі спадарня Александра у нас упершыню, хоць на Еўрараду не ўпершыню, а у выбарчай кампаніі Геннадзь ужо в гэтым быў у нас в эфіры, хотя да гэтага не быў, а ўпершыню можна сказаць. Тым не менш, ён ужо я ўжо гэтае пытанне ему задаваў, і вот задам вам. Спадарня Александра, ну вот я уже не кажу про ваше звычайнае жыццё, вашу працу, якую вы там працуеце, тыя абавязкі, якія вы выконваеце ў якасці прадстаўніка народнай амбасады. Вы там кажаце працы, праблемаў, якія даводіцца вырашаць шмат. Навошта вам гэтая координацыйная рада? Вам што, няма чым займацца? Не хапае яшчэ адной нагрузкі? Ну, насамрэч, так, канешне ж, ёсць чым займацца, тыя рызыкі, якія, на якія пагаджаюцца ўсе кандыдаты ў координацыйную раду, мы таксама там усе разумеем, я таксама разумею. Але я разумею, што координацыйная рада гэта таксама магчымасць вырашаць тыя праблемы, якія мы спрабуем вырашаць зараз на сваім узроўні, на ўзроўні дыяспары, народных амбасадаў, на больш высокім узроўні. Таму што координацыйная рада гэта ўсё ж такі орган, прызнаны пэўнымі еўрапейскімі структурамі, дзейнасць адзначана ў шматлікіх рэзалюцыях, прадстаўнікі координацыйнай рады прымаюць удзел у стратэгічным дыялогу, у кансультацыйных групах з Еўрасаюзам і з Радай Еўропы. І гэта тыя пляцоўкі, з якіх вырашаць праблемы, там, якімі займаюцца народныя амбасады, можа быць значна прасцей. То есть координацыйная рада за кошт вось гэтага свайго міжнароднага прызнання можа даваць вельмі добрыя пляцоўкі і адкрываць тыя дзве, якія зараз для народных амбасадаў не заўсёды даступныя. І таму вось трэба выкарыстоўваць усе магчымасці, каб прадвігаць беларускую павестку і вырашаць нейкія праблемы беларусаў і спрабаваць неяк влиять уплываць на ситуацию ў Беларусі, і таму так. Я уже просто наўздагон, вот вы так прыгожа опісалі такія магчымасці, такія вось паўнамоцтвы, і яны вось не з'явяцца з прыходам вас у координацыйную раду, вот усіх, і нового склікання яны вот ёсць і былі і у координацыйнай рады 2.0, умоўна кажучы. І што яны з гэтымі паўнамоцтвамі зрабілі? Чаго дамагліся? Вот вы можете вот звонку сказаць, ой, да яны там вот і раз, два, тры. Ну, па-першае, удзел ва ўсіх там у стратэгічным дыялогу, гэта данасць, якая ёсць. Удзел у камунікацыях, удзел у там стратэгічных сустрэчах на вышэйшым узроўні. Спадарня Александра, я ўсё разумею. Удзел гэта добра, вынік гэтага удзелу. Ведаеце, палітыка гэта вельмі такая
дзіўная рэч, дзе вынікі яны незразумелыя адразу, яны могуць прыходзіць значна пазней, і ты насамрэч не ведаеш, ці тое, што ты зараз зрабіў, ці вось гэтая сустрэча яна дала нейкі вынік, ці ўсё разам, што робіць Народная амбасада, Каардынацыйная рада, офіс Светланы Ціханаўская, сама яна дае нейкі вынік. Таму тут няма простых пытанняў, што вось там Народная амбасада трапяць у Каардынацыйную раду, паедуць там, не ведаю, на нейкую сустрэчу, ўсё адразу вырашыць. Не, але ўсе гэтыя магчымасці трэба выкарыстоўваць. І я думаю, што зараз Каардынацыйная рада другога склікання, яна па сутнасці займалась будаваннем самой вось гэтай структуры. І вельмі шмат высілкаў ушло на гэта. Таму што ў звычайнай дзяржаве носіць канстытуцыя, у якіх усё прапісана. Усе паўнамоцтва, як яна абіраецца, як там выдвигаюцца там чальцы, у іх там вось гэта ўсё прапісана. У Каардынацыйнай рады гэтага няма. І не было, і яны па сутнасці гэта ўсё стваралі. Але зараз мне падаецца, што вялікая праца ў гэтым праведзеная, і зараз прыйшло час ужо, каб яна працавала на поўную і на канкрэтныя вось вынікі. Але гэта не будуць нейкія вынікі вось відавочныя, мы там зрабілі тое. Але гэта будуць там абмеркаванні, гэта будуць дэбаты, гэта будуць пэўныя дакументы, гэта будуць заявы. Гэта тая звычайная парламенцкая праца, якая вось можа быць. Я не кажу, што зноў жа, да, што Каардынацыйная рада гэта там ужо протапарламент. Але яна можа такім вось органам стаць. І я думаю, што гэта таксама адна з мэтаў, чаму, напрыклад, шмат хто ідзе зараз, каб пераўтвараць Каардынацыйную раду ў нейкі дзейсны орган, якая можа вось працаваць і выдаваць нейкі канструктыў, нейкія рэзультаты і вынікі. Спадар Геннадзь, вы былі ў нас у эфіры колькі? Больш за тыдзень таму, да? Ну, где-то так. Где-то так, да. Ось прадстаўнік Волі былі разам з Кабанавым, рассказывалі там про ваши мэты, планы. Вот. Ну такі прыйшоў чалавек, яшчэ можа быць у ружовых акулярах, такі вот романтык ад палітыкі. З таго часу, ну і час прайшоў, прайшла канферэнцыя, прысвечаная Каардынацыйнай радзе, прайшоў шэраг скандалаў у асяродку. Не расчараваліся? Ну, покуль не. Пока наблюдаем за происходящим. Конечно, самое главное, я даже не ориентируюсь на все эти опытанки, которые там происходят, и все движения вокруг этого. Я вижу, что очень активно встрепенулось такое все осеродье, включая и режим Лукашенко, очень активничают, значит, это составляет определенную проблему для них. Я считаю, что все начнется, вот, выборы сами покажут во многом. Важно, конечно, участие, хотелось бы, чтобы поучаствовали наши граждане. А дальше мы посмотрим, какие соберутся группы, за кого больше проголосуют. Посмотрим, возможно ли в этом вообще составе работать, какие настроения, кого сколько, какой расклад сил произойдет. То есть, ну, я считаю, что следующая неделя где-то будем что-то понимать. Ну вот я і рыхтаваў такое ж самае пытанне, як да Александры, да вас, але вось тут прыйшоў Вожык Патрыёт у каментары і ў прынцыпе ад сябе задае вельмі падобнае іншымі фармулёўкамі, але вельмі падобнае пытанне. Геннадзь казаў, што іх мэта праца над вайсковым крылом. На канферэнцыі шлях да волі ўжо падпісалі пагадненні. Чым гэта прынцыпова адрозніваецца ад таго, што плануецца рабіць у КР? То есть вот што вам дасць КР? Какие додатковые махчимости, чего вам не хапае сегодня? Ну, у нас не хапает представительства. Именно не хватает в этом калейдоскопе разноколеровом, не хватает нашей краски, наших людей. Представительство вот вояров и те, которые немножко по-другому смотрят. В Координаційній раді? Конечно, в Координаційній раді. У виконанні того вот питання створення військового крила і, може бути, військового, я не веду, складника, ті армії білоруської. Причем тут КР? Сидите там, займайтесь, а вокруг себе гуртуйте. Смотрите, мы понимаем, у многих вообще такое немножко представление, там, когда говорят там вызвольная армия, все видят какую-то там дивизию на лошадях Ковпака, и какие-то они тут скачут сами по себе, вооруженные по Евросоюзу, или там заявление зайти, там, или каким-то образом. Не, ну мы уже не такие старперы, чтобы уже на конях, там, Абрамсы белые. Ну, на белых Абрамсах, на 150 джипах, там, неважно. Есть разное восприятие. Мы, допустим,
наша задача – это политическое представительство, это крыла. Это задача найти контакты, объяснить людям, что не все решается переговорами. И мы считаем, что этих переговоров с Лукашенко не будет. Он не хочет ни с кем договариваться, а договариваться только с сильными. Только если сильный или есть прямой интерес, тогда могут быть разговоры. Ну, большая часть мы видим, что хотела бы что-то где-то с кем-то договориться, но я считаю, что из всех присутствующих, там, знакомых, имеющих знакомых даже на всяких этажах власти, никто разговаривать ни с кем не будет. Для того, чтобы был разговор, надо получить, во-первых, признание, во-вторых, надо быть самим сильными. Ну, есть определенная программа, забегать не будем по этому поводу. Поэтому усиливаться ж надо не только... Это не значит, что мы все на джипах тут. Мы по-разному готовимся. Главное соединить людей. Такой нетворк должен строиться очень широко по всему миру, где есть белорусы. Я говорил об этом, про иммунитет. Я считаю, что каждый, который понимает, что режим Лукашенко – это онкология, то каждый патриот – это как раз те лимфоциты, которые должны бороться. Вот если мы сами будем это понимать и будем бороться, сосредоточимся, накопим такую критическую массу, с нами по-другому будут разговаривать. Тогда эта болезнь будет отступать, искать там какие-то варианты. Понятно, что решают все равно большие игроки. Это на мировом, на шарике там, земном. Поэтому это все в комплексе должно быть, комплексное. Не только силовое, комплексное. И мои коллеги, которых я сейчас представляю, они заостряли внимание на том, что это не просто силовой складник, это и финансовый, и политический, и культурный. У нас такой широкий объем там мероприятий. Ну, посмотрим. Пока, говорю, делаем первый шаг, не говорим гоп, пока не перепрыгнем. Зайдем, посмотрим, кто там есть, какой расклад произошел, а оттуда будем выстраивать свою стратегию. Александр, скажите мне, як дыпламатка, вот тыя скандалы, якія адбываліся і адбываюцца, і думаю, будуць адбывацца, гэта нармальна, гэта частка такого палітычнага сталення і эстэблішмента і нацыі, ці гэта ўсё ж таки вот нешта не вельмі добрае і можа быть нават нейкае звонку прынесенае? Ну, канешне, мы б такія хацелі, каб усе адзін з адным працавалі, ўсё было вельмі канструктыўна, усе там абдымаліся і наогул былі там белымі коцікамі. Але мы разумеем, што стэрыльна бывае там, вось не ведаю, у лукашэнкамскім там, не ведаю, у яго парламенце там усе з усімі згодныя, і таму там ніякіх спрэчак няма і гэтак далей. Ёсць нармальныя жывыя людзі, якія робяць сваю справу сам со сваім досведам. І, канешне ж, яны кожны мае права на гэтым досведам дзеліцца, і кожны мае права і там жаданне выказваць сваю думку. Скандалы конечно ж, гэта там недобра. То есть я разумею, што для выбаршчыкаў Беларусі трэба паказваць, што там каардынацыйная рада можа стаць пляцоўкай, дзе ўсе могуць разам працаваць, а калі такія скандалы адбываюцца там падчас выбарчай кампаніі, то гэта не вельмі добра, але мне падаецца, што добра, што гэта ўсё не замятаецца пад кавёр, што мы не там спрабуем там выгаражваць усіх і просто там вось падманваць па сутнасці, да, гэта ўсё скрываць. Так, гэта звычайная такая палітычная барацьба, якая ёсць, я думаю, што ва ўсіх краінах. Таму так, гэта частка сталення і частка таксама такое выкрысталізоўвання там нейкіх ідэй, падтрымкі людзей і гэтак далей. Ну, давайте, ўсё ж таки у спісе еўрапейскі выбар ні агентуры не знайшлося, ні того, хто там рассылае нейкую там праз чат-боты рассылку ці яшчэ што-небудзь, але з вашым усім цалкам спісам таксама звязаны, ну скажем так, калі не скандал, то пэўная такая напружанасць унутрана палітычная, таму што, як мне сказалі, фактычна усе спісы подазраюць спіс еўрапейскі выбар у тым, што ўсё яго стварэнне, ўся яго дзейнасць і ўвогуле існаванне гэта спроба офіса ўзяць пад кантроль каардынацыйную раду. А навошта? Каб было. У офіса і так досыць там сваіх праблем, навошта ім яшчэ ўсё гэта кантраляваць. Ну, то есть, каб рабіць што? Каб усе пагаджаліся, але... Слушайте, ну ладно, вот скажите, что Добровольскому нема чым заняться, яму нема вот
асноўнаму палітычнаму дарадцы Ціхановскай мала працы, што ён вот ідзе ў каардынацыйную раду лідарам спіса? Ну глядзіце, мне падаецца, што зараз не хапае менавіта вось гэтай каардынацыі паміж рознымі блокамі і рознымі структурамі. Гэта тое, з чым мы сутыкаемся кожны раз. Народныя амбасады працуюць з усімі. Мы працуем з аб'яднаным пераходным кабінетам, мы працуем з офісам Святланы Ціхановскай, там з усімі фондамі і гэтак далей. У нас няма канфлікта, нам няма чаго дзяліць, але гэта ў аднабаковыя такія адносіны. Калі б была пляцоўка, дзе гэтыя пытанні маглі б абмяркоўвацца рознымі бакамі, то гэта было б значна больш эфектыўна. Усе б значна менш трацілі час на тое, каб паасобку спрабаваць нейкія пытанні з усімі абмяркоўваць. І таму мне падаецца, што каардынацыйная рада яна можа стаць вось гэтай пляцоўкай. І то, што там будуць прадстаўнікі там і офіса, і кабінета, і народных амбасадаў, і фондаў, і ваяроў, гэта магчымасць у адным месцы цывілізавана абмеркаваць усе гэтыя пытанні. Думали, вы проскочите? Не, спадар Геннадий. Я вам задам у звязку з двумя скандалами пытанне. Першае, ўсё ж таки ситуация с таким, ну как бы стаўленнем кіраўніцтва штаба полка Каліновска до того, что асобныя ваяры, якія яшчэ знаходзяцца на контракце, вырашылі адначасова і паўдзельнічаць у выборах. І наколькі я ведаю, хтосьці, як Кабанчук, сказаў: добра, я сыходжу з выбарчай кампаніі, вяртаюся там, как бы мовіць, у штаб. Правда, мне кажуть, што яшчэ там нечым вырашыў заняцца. Ну, паглядзім. А некаторыя людзі да гэтага часу сказалі: добра, калі так, то мы гатовыя напісаць рапорт на звальненне, і засталіся ў кампаніі, і там невядома, чым сітуацыя скончыцца. На вас гэта, як вы лічыце, это нормальная ситуация? Ну, это такая складанная ситуация, она связана с другим, я считаю. Все, что происходит в полку Калиновского, это давнее заболевание, которое было, которое вылезло наружу. И это триггернула эта ситуация, именно триггернула то, что люди заявились в Координационную раду. Смотрите, шлях до воли, там было все слажено, там же полностью соответствовала, ну, эта концепция, она совпадает, в принципе, с тем, что полк или там ВРы хотели какое-то политическое участие, да, и все произошло, и была вот эта декларация совместная подписанная, ну, там, я имею в виду сейчас по часовой военной комиссии, которая на следующий день там собралась, закрытая группа, подписали, вот, триггернуло что? Потому что некоторые товарищи, которые находятся в полку, которые, ну, как бы условно назывались штабом и руководителями штаба, такие Карабасы-Барабасы, они почему-то очень возбудились, что кто-то пойдет и будет там выступать. Прямого, насколько я знаю, прямой команды от ГУРа не было. То есть им на тот момент не интересовало. В процессе это все развилось до какой-то там, возвелось в какую-то степень. И просто Кабанчук и еще несколько человек сделали выбор именно в сторону полка, чтобы сохранить вот эти новые перемены. Там же, ну, мы не будем сейчас тратить время, там прошло вот это собрание, где решили, кого там куда расставить по местам, и там, наоборот, началась регенерация этого организма, там, наоборот, началось те, которые раньше составные части этого полка были отдельно, там пятерочка, там Волод, Литвин, они же там разные группы были, там пехота, кто-то, что-то где-то, они, наоборот, смогли объединиться, там большое количество написало рапорта, там объединительная составляющая пошла. Ну, не хотелось бы тут заниматься этими разборами полетов и всего связи в этот момент ВНС, выборы в КР, разборки в полку, тертель и объявление адреса, вывод всех с территории, там, ну, такие вещи как бы конспирологические, но я думаю, там стоит задуматься и над поведением некоторых товарищей, и что происходит и почему. Суть просто одна. То, что, допустим, вышел Кабанчук, и люди с ними, там у нас был Турцевич, Игорь, вот это только для того, чтобы сохранить нормальные отношения, чтобы сохранить структуру эту внутри и выстроить ее, провести такую реанимацию и выстроить новые правильные отношения. Ну, да все, если этого касается. Ну і да вас абодвух будзе гэтае пытанне, але пачну з Геннадзя, таму што яму менавіта яшчэ апроч гэта выстаўляюць у прэтэнзію сітуацыя датычна Азарова і вось гэтай рассылкі чат-боце. Вам нагадваюць пра тое, што вы
признавали Азарова как авторитета в Вильнюсе на конференции «Новая Беларусь». Как вы относитесь к действиям Азарова теперь, пытаются в общем сапраўды признавали его авторитетом? Я не знаю, на чем они опираются, во-первых. Я не знаю, таких заявлений я не делал, что я признаю Азарова как авторитета. Азаров вошел, я был в той группе, которая формировала кабинет в закрытом формате, я находился там. И мне было тоже предложение на первом этапе, я отказался, остался в стороне, как бы не заходил ни на какие там должности, ни на что. То, что касается сейчас этой ситуации, ну, я ее не понимаю смысла в ней вообще. То есть, ну, оценить этот поступок на сегодняшний день, я видел формулировки все, которые, и то, что Александр Азаров сказал, что наша задача была привлечь людей, чтобы они вовлеклись в процесс избирательный, но я считаю, это очень неправильное решение было задействовать этих людей вообще. Вообще касаться, это закрытая часть, это план перемог, это закрытая часть, это секретная часть. Эти люди, их нельзя было трогать вообще. Ну, я сабе уяўляю так, напрыклад, я ў Беларусі, зараз я разумею, што ніякая барацьба немагчымая, але я гатовы, калі наступіць канкрэтны момант, там праз год, праз 5, праз 7, але час X, калі там пачнуць там пылаць русы і сцягі бел-чырвона-белыя ўздымацца, таксама выйсці па сігнале. І тут раптам я ні з таго ні з сяго атрымліваю вот тое, што ў мяне на самы адзіны і канкрэтны выпадак, раз тут прыходит, а прыйдзіце прагаласуйце за Азарова. І таму мадамы пытаецца пасля апошніх навінаў, якое ваше меркаванне аб Азарове і што з гэтым рабіць, Александра? Ну, я б не хотела там нейкія асабістыя меркаванні аб чалавеку агучваць, але мне падаецца, што так, гэта было памылковае ўсё ж такі рашэнне. План перамога, ён ствараўся дзеля іншых мэтаў. Тут я цалкам згодная, і нават калі б мы казалі пра такую мабілізацыйную магчымасць, просто прыцягнелі людзей на выбарах, там не павінна было быць агітацыі за нейкі канкрэтны спіс, і там адсылка гэтага паведамлення павінна была быць максімальна бяспечна для людзей, калі б наогул гэта рашэнне не толькі там Азаровым, а там усімі было б прынята, што гэта для забеспячэння яўкі на выбары можна гэты інструмент выкарыстоўваць. Але гэта не павінна быць агітацыя за нейкі адзін спіс, і не павінна было рабіцца так, як робіцца зараз, таму што гэта можа быць вельмі небяспечна для тых людзей у Беларусі. Давайте, может быть, вернемся до конкретной дзейнасці вас и ваших списаў. Мы калі вось, Александр, з вами абмяркоўвалі, якія тэмы закранем, вы таксама сказали, ну вось удзел народных амбасадаў у выбарчым працэсе. І адпаведна, я думаю, что тут варта да абодвух такое пытанне. Вы прадстаўніца новая народной амбасады у Словении. Але ці можна казаць, што ну вы ж не адзіная, то есть народных амбасад, іх там колькі ёсць, існуе, іншыя амбасадары задзейнічаны ў гэтым працэсе, як і просто кіраўнікі місій, таксама ж не адзіная ў Киеве. То есть будзе такое пытанне. Калі ласка, давайте з вас пачнем. Так, мы калі пачыналася выбарчая кампанія, фармаванне спісаў, у нас у народных амбасадах, як наогул ініцыятыве, было такое рашэнне, што мы не фармуем свой спіс і не ідзем там асобным спісам, але прадстаўнікі народных амбасадаў могуць балатавацца ў тых спісах, якія ім па каштоўнасцях ці па праграме бліжэйшыя. Так атрымалася, што ў складзе другой каардынацыйнай рады было шмат прадстаўнікоў народных амбасадаў, якія там досыць актыўна працавалі. Не ўсе з іх там ідуць зноўку, але зараз ёсць 4 спісы, у якіх ёсць прадстаўнікі народных амбасадаў. Гэта вось мой еўрапейскі выбар, гэта голас дыяспары, адзінства па-над межамі, хопіць баяцца і моладзевы наступ. І мы разумеем, што вось, ну, зноў жа, мы як там працуем у народных амбасадах, як працуем там з усімі там ініцыятывамі, я думаю, што гэта таксама, калі гэтыя прадстаўнікі пройдуць, мы і далей будзем працаваць з імі ў каардынацыйнай радзе. То есть, напрыклад, калі будзе створаны, не ведаю, камісія па там легалізацыйных пытаннях беларусаў, да, ці па міжнароднай дзейнасці, я думаю, што там вось будуць таксама калегі з народных амбасадаў, мы будзем працягваць разам працаваць. Геннадзь?
Ну, я скажу так, что вы там мне задавали в прошлый раз вопрос, по-моему, этот был, там по поводу захвата Координационной Рады рейдерского. Я повторяю, заявляю публично, что мне со стороны там структуры офиса Светланы Тихановской не поступало даже предложение пойти вот в список, где Александра находится. А не то, что пойти и захватить, да? А не то, что пойти и захватить. Я самостоятельно на свой как бы выбор, общаясь с людьми, имея общие цели, интересы, сделал выбор. Мне никто не сказал ничего против. Не, ну вот глядзіце, вот як Александр рассказывае, яны вот сама ініцыятыва народных амбасадаў, якія па розных краінах раскіданыя, яны паміж сабой абмяркоўвалі гэтую сітуацыю і гэтак далей. Місія ж таксама не адна, ёсць таксама місія дэмакратычных сілаў Беларусі у Празе, ёсць у Брусэлі. Да. Не ведаю, можа ёсць яшчэ дзе-небудзь. Вы там паміж сабой... Пока 3 миссии, но они немножко есть там различия. В Праге она особенная, уже вот в Брюсселе и я, мы как бы в одном там находимся на блоке, скажем. Поэтому, ну, каждый имеет... У нас очень демократическая получилась ситуация, что никто никого не напрягал, и каждый сделал выбор туда, куда хочет. Я считаю и повторяю, что я не вижу различий больших там противоречий, и я работал с самого начала, когда находился и координировал добровольческое движение. Моя задача была, наоборот, донести, что нам надо использовать, все вместе использовать эти возможности и офиса, и кабинета. И если это можно, не надо... Ну, одной военной составляющей ты не решишь все вопросы. Поэтому есть, я говорю, очень много дверей, которые открыла Светлана Тихановская, сделала очень большую работу, я считаю. Никто такого уровня не проделал работу. И мы, находясь, я на своем месте на этом, даже я, заходя сейчас от воли и имея, скажем так, контакты, я могу каким-то образом вот это все законнектить, это сделать на общее благо. Поэтому я считаю, все нормальная работа, просто надо спокойно к этому относиться. Цель у нас одна, и надо стараться спокойно, не возбуждаясь там, даже если кто-то очень кого-то не любит в одной группе другую, но ради цели мы должны, повторяюсь, я всегда это говорю, вот эти копии, что мы друг напротив друга направляем, надо их сложить вместе и направить против режима, против нашего общего врага. Поэтому, я думаю, впереди работа хорошая. Коллектив, если зайдет вот этот такой наш калейдоскоп, будет разный, очень разных, кардинально разных людей. Ну, я думаю, интересные нас ждут времена. Александр. Я так само дадаць, што прадстаўнік офіса у Эстоніі і Латвіі Віталь Малчанаў таксама балатуецца ў спісе еўрапейскі выбар, і кіраўнік дыпмісіі ў Брюсселі Владзімір Астапенка балатуецца ў рухе за свабоду і камандзе Латушкі. Да. І гэта мы разумеем, што мы працуем вось з усімі там і з Віталём, з усімі прадстаўніцтвамі, з аб'яднаным пераходным кабінетам, са спадаром Астапенкам мы бачымся кожны тыдзень на наших таких каардынацыйных нарадах па дыпламатыі, і таму, ну вось зноў жа мне вельмі падабаецца вось гэта там пазіцыя, да, што мы туды ідзем, каб проста разам працаваць і каб акумуляваць усе нашыя высілкі, і каб не кожны рабіў адно і тое ж так, як ён можа, а каб проста гэта быў там нейкая адзіная плацоўка, каб мы проста аб'ядноўвалі нашыя высілкі, нашыя рэсурсы, і тады будзе больш выхлапу для гэтага. Зразумела, у нас вось дзіўная каментатарка з'явілася, якая, оказывается, читае правильные сайты, информационные ресурсы, а не всякие там Еврорадио с Белсатами и всем остальное. И вот гэтыя правильные сайты ёй на беларускай мове, але с посылкой поделиться не можа, информуюць про тое, что Тихановская атрымлівае другое грамадзянство и ідзе ў Еўрапарламент, заўважце. Подвышаем узровень прадстаўніцтва. Мало того, пытается про тое, что мы думаете про программу спісу альтэрнатыва. Я не ведаю, можа яна чытае якія-нибудь, все ж таки это альтэрнатыва для Германии, размова про выборы у Бундесфер, ну я не ведаю, але ж вот как-то Бундестаг, да, але как-то альтэрнатывы выборчего списа такого я как бы не першы раз чую, но правильные информационные ресурсы про это поведомляют.
пусть поделятся, мы только за, если мы можем прикоснуться к этому источнику, будем признательны. Я ведаю толькі одну беларускую, якая зараз балатуецца ў еўрапейскі парламент. Гэта прадстаўніца беларуска з Італіі, і вось яна балатуецца зараз, і ну, таксама там дыяспора вельмі там яе падтрымлівае. И, по-моему, Матюшина еще балотуется, нет? Ну, вось не могу сказать, але тое, што балатуецца Святлана Ціхановская, такой інфармацыі дакладна няма. Ну, на якой яна просто, відаць, пад псевданімам, вот, пад іншым, не як Святлана Ціхановская, пад іншым. Ну, гэта ж так працуе, так. Да. Вот, так что такая вось сітуацыя. Добра, але калі мы вернемся да Координацыйнай рады, ведаеце, у мяне тут днямі была чарговая наша размова з Паўлам Вусавым. Ён, конечно, вялікі песіміст з гэтай нагоды, але ну как бы прагназуючы тое, колькі людзей могуць прагаласаваць на гэтыя выбары, які аўтарытэт на сёння у сярод грамадства у Координацыйнай радзе. Ён кажа про тое, что по выніку, ну да, там пэўная колькасць людзей прагаласуе, да, сфарміруецца, але ўсё тое, што адбываецца, как бы прывядзе да палітычнага самазабойства тых людзей, якія вот ідуць зараз у гэтую структуру. Нават Латушка не пралічыў, оказывается, такую верагоднасць. Як вы лічыце, ўсё ж таки ці атрымаецца ну как бы давер стварыць у для Координацыйнай радзе у грамадстве, как бы подвысіць статус там ці яшчэ што-небудзь. Давайте вот пачнем з вас, Александр. Я думаю, што давер, асабліва ў беларусаў, якія вельмі прагматычныя людзі, давер фармуецца на падставе не таго, што людзі кажуць, а на падставе таго, што яны робяць. Калі Координацыйная рада будзе паказваць сваю працу, калі яна будзе адкрытая, калі будуць там, не ведаю, адкрытыя дэбаты, калі будуць нейкія вось відавочныя там вынікі працы, да, магчыма там не канкрэтныя змены, да, а калі будзе зразумела, што такое Координацыйная рада, як яна працуе, калі яна, напрыклад, пачне працу над стварэннем там будучыні новай Беларусі, распрацоўка рэформ, каб гэты пакет можна было просто потым пасля зменаў у Беларусі там за паўгады дапрацаваць і прыняць, і каб гэтыя там рэформы пачаліся хутчэй. Калі будуць вынікі працы, тады будзе і давер. То есть для мяне заўсёды, то есть мы, ну, вось мне такое крэда, што я працую з усімі, хто працуе, і я там вельмі веру, што Координацыйная рада можа рабіць канкрэтную працу, людзі, якія туды могуць прыйсці і могуць разам працаваць, і яны зменяць гэта стаўленне да Координацыйнай рады праз працу. Зноў жа, вяртаючыся да народных амбасадаў, нам казаў, ну слухайце, ну вы ініцыятыва дыяспоры, вы ніхто, вы не дыпламаты, вас ніколі ніхто не прызнае, але зараз мы там прысутнічаем там на сустрэчах з кіраўніцтвам дзяржавы, арганізоўваем дыпламатычныя прыёмы, нас туды запрашаюць як прадстаўнікоў дзяржавы. Гэта не таму, што там Ціхановская папрасіла, ці таму, што нас там еўрапейская камісія там прызнала, ці парламент там адзначыў рэзалюцыі. Гэта таму, што мы працуем, і зараз там палітыкі ў нашых краінах ведаюць, да каго звяртацца. Мне вельмі так імпануюць словы Паўла Латушкі, які сказаў, што нам не так трэба глядзець на тое, чым з'яўляецца Координацыйная рада зараз, чым як на тое, чым мы хочам яе зрабіць і можам яе зрабіць. І я вось веру, што Координацыйная рада яна стане больш такой канкрэтнай, прагматычнай, накіраванай на вынік структурай, і па выніках гэтага зменіцца і да яе стаўлення. Геннадий? Ну, я считаю, что дорогу осилит идущий. То есть, если ты хочешь добиваться результатов, надо делать. Я хорошо ставлюсь до Усова, я послушал вчера, но не до конца, правда, послушал. Он говорит очень интересные вещи, очень правильные. Он грамотный человек с большим там багажом знаний. Но простое сразу возникает, как бы, ну, критикуешь, предлагай. Мы тоже можем как бы со стороны рассказать, что все плохо, и здесь плохо, и плохо, всегда увидеть. Ну, надо, давайте, хорошо, так давайте соберем. Всегда тяжелее собрать что-то, чем разложить. У меня есть такие тоже друзья, которые, я еще помню по бизнесу, только начинаешь что с ними делать, он сразу рассказывает все, почему нет. Люди раз взяли и сделали, он потом по-другому на это смотрит. Но всегда, вот сколько было, есть такие люди, которые они всегда видят, через негатив смотрят. Я считаю, надо делать. И есть простые вещи. На самом деле белорусы, я считаю белорусов очень разумную нацию. И если вернуться к религии, сказать, то как бы познавай не по словам, а по делам его. И надо научиться отделять зерна от плевел. Вот простые вещи. И все. Самое главное, чтобы мы не вернулись, не попали в эту
Паску, да, как там правильно по-белорусски, в эту капкан в этот, когда мы вернемся к вот этому, придем к этому государству, стране кривых зеркал, когда не будет правды, вот когда будут что-то придумать, делать вид, отчитываться, лайки, сразу там сделали столько, заявили столько, или еще что-то там 20 раз в день объявили, что все делается, все шумит, все гудит, а выников нет. Поэтому наша задача не попасть в этот капкан, не попасть в эти кривые зеркала. Вот у нас режим есть, все написано на бумаге одно, на другое, на деле другое, и уже не оказывается ни до законов, и результат мы знаем. Шумит, гудит, вот отчуваю просто цвик у бок латушки. Ну ладно. Я посылаю в космос, а космос разошлет. А космос уже знает, где латушка, да? Понятно. Але вот глядите, у меня сегодня была размова с Павлом Либером. И он рассказывал там про платформу для голосования, але я по вынику спытаўся у яго самого: Павел, а вот ты пойдешь голосовать? Будешь голосовать? И на что он сказал мне: ведаешь, я от самого початку как бы вельмі хотел почуть, что по выніку вот координацыйная рада, якая будзе сабраная, зможа зрабіць для мяне конкретно, для беларусаў у Беларусі, для беларусаў за мяжой. Кажа, я сеў і перачытаў праграмы усіх спісаў. Адказу на гэта пытанне у гэтых праграмах я не знайшоў. С аднаго боку, вот я-то выдатна разумею, что уплыў на ситуацию у Беларусі, рабіць нешта для беларусаў у Беларусі з-за мяжы, ну, амаль немагчыма. Ну, можа, у вас іншае магчыма. Вот шмат людзей задаюць такое ж самае пытанне. Вот вы можете, спадарыня Александр, сказаць, што канкрэтна вот збярэцца новая рада і што яна зможа зрабіць, апроч таго, што мы будзем удзельнічаць, мы там перамовы, стратэгічны дыялог. Ну, глядзіце, адзін з пунктаў еўрапейскага выбара, з пунктаў праграмы, гэта стварэнне канцэпцыі па вяртанню адабранай маёмасці ў рэпрэсаваных беларусаў. Аб гэтым вось заявілі падчас дэбатаў Аліна Коўшык у тым ліку. І гэта вельмі важна, таму што вось гэты вераснёўскі указ аб амбасадах, які забараніў выдаваць пашпарты, які забараніў афармляць здзелкі з нерухомасцю ў Беларусі і гэтак далей. Я тады яшчэ казала, што гэта зроблена для таго, каб гэтую маёмасць адбіраць. І зараз рэжым гэта робіць. І ідэя, вось, ну, такая ідэя нашага спісу ў тым, каб, па-першае, стварыць нейкі рэестр усей гэтай адабранай маёмасці, да, і зрабіць яе публічнай. Каб людзі, якія ў Беларусі будуць там спрабаваць яе купіць, яны былі праінфармаваныя, ці маглі быць праінфармаваныя аб тым, што яны купляюць нерухомасць, якая будзе спорная, што пасля аднаўлення законнасці гэта будуць цяжбы на годы, што ў іх усё роўна гэта адбяруць, што ім там дзяржава можа гэта не кампенсаваць і гэтак далей. І гэтая праблема насамрэч зараз тычыцца, не ведаю, мабыць, там і ўсяго паўмільёна там беларусаў, якія з'ехалі, да, і тых, хто жыве ўжо там значна раней, таму што мы ведаем, як робіць наша дзяржава, да. Яны зараз зробяць: окей, а мы зараз перарэгіструем усю маёмасць, усе там транспартныя сродкі, і хто не змог перарэгістраваць, мы забіраем на карысць дзяржавы. Выбачаюся, калі там гэта не ідэя, калі ласка, там мяне не слухайце. Вось, але і што рабіць у гэтай сітуацыі? І таму такая канцэпцыя яна павінна быць, такі рэестр гэтай маёмасці павінен быць, каб не куплялі гэта, каб гэта не было такой вельмі прывабнай ідэі. Яшчэ то, што, мабыць, можна зрабіць, але гэта вось зараз проста у мяне ідэя, там трэба будзе гэта ўсё абмяркоўваць. Гэта, напрыклад, спрабаваць шукаць маёмасць тых, хто пад санкцыямі з Беларусі, тых кампаній, якія ёсць, іх арыштоўваць маёмасць і потым яе перадаваць у той фонд, з якога будуць кампенсавацца вось людзям. То есть гэта той адказ, які вось можна зараз прапанаваць. Другое, гэта, ну, ізноў жа там вяртаемся да еўрапейскага выбару, да, адна з галоўных мэтаў, каб Беларусь засталася па гэты бок жалезнай заслоны. Каб Беларусь не адцікалі, не аддавалі Расіі, каб працягвалі выдаваць візы, каб беларусы маглі ездзіць. Мы наогул там марым і будзем падвігаць гэта
гэтую ідэю, каб быў там, не ведаю, безвізавы рэжым з Беларусю, каб беларусы маглі ездзіць у Еўропу, працаваць у Еўропе, вучыцца ў Еўропе і так далей. І гэта таксама вельмі вялікая праца, і мне падаецца, што там і стварэнне, напрыклад, дарожнай мапы па ўступленню Беларусі там у Еўразвяз, гэта таксама такая вось праца, якая можа быць вынікам, якая будзе ўплываць. То есть калі мы кажам, што ну глядзіце, вы зараз там размаўляеце не проста там з сатэлітам Расіі, а вы размаўляеце з будучым чальцом еўрапейскага звязу. І таму вось стаўленне партнёраў можа мяняцца, і яны павінны там, не ведаю, быць больш зацікаўлены, каб Беларусь уцягваць усё ж такі ў еўрапейскую арбіту. І гэта таксама ўплывае нейкім чынам на жыццё беларусаў унутры краіны. Мне, дарэчы, вельмі асабліва спадабалася ідэя канфіскацыі маёмасці падсанкцыйных розных структур арганізацый на карысць беларусаў, якія пацярпелі ад дзеянняў рэжыма. Дарэчы, Белпол абяцаў знайсці усе мільярды лукашэнкаўскай сям'і, якія яны вывезлі і схавалі. Вот так, кабанаў мы ўсё запомнілі, так што так і перадай хлопцам, каб шукалі добра і у адпаведны рахунак вот праз Александру, яна падкажа, куды потым перавесці. Да вас будзе на заканчэнні нашай размовы пытанне у працяг, можа быць, атрымліваецца. Віктор К. пытаецца: вам не падаецца, што перш чым будаваць Беларусь будучыні, трэба спачатку ўратаваць яе незалежнасць, а вы дзейнічаеце, нібы ўжо рэжым павалілі і Россию перамаглі? Ну, нет, я не соглашусь. Это такое, как бы, ну, высказывание ради высказывания, мне кажется. Я считаю, что сейчас вообще уникальная сложилась ситуация международная, именно международная ситуация, что разворот вот этого корабля происходит. Да, если мы смотрим, он медленно поворачивается, но на самом деле сейчас вышла ситуация, конфликт двух сторон. Вот повторяюсь, говорю про это, то, что будет проходить в Швейцарии сейчас, 160 стран, где соберется и будет решать там формулу мира. Я думаю, там будут решаться глобальные вопросы. Да, есть большая проблема, как остановить эту войну, как перейти, где будет Крым, что с оккупированными территориями. Но здесь есть самое главное, здесь есть конфликт двух сторон. В этой стороне, уже, которая приедет в Швейцарию, уже участвует Пекин. То есть Пекин готов разговаривать, он блокирует. То, что ездили сейчас, Путин был в Китае, не присутствовал Миллер там, и вопросы, касающиеся этого потока, подвисли. То есть, как бы торговля поджимается, банки поджимают, Монголия тоже сейчас обрабатывать эти счета с Россией не хочет. И вот потихонечку идет разворот сюда. Самое главное, чтобы не улетать долго в эти долгие тексты, вот эти страны, которые, ну, развитые страны, которые имеют и технологии, и уровень жизни гораздо выше, они на сегодняшний день, мне так кажется, проиграть уже не могут, потому что, оставив вот это вот пятно белорусское, украинское, эту рану, не очистив ее до конца, не вылечив ее, это они оставляют просто себе на завтра, на послезавтра, через 3 года, через 5. Им надо решать вопрос, им надо очистить, провести этот водораздел и разделить. Все, это здесь. Понятно, что Украина и Беларусь должна входить сюда, в эту сторону развитого мира. А там дальше, пускай в России занимаются они, там, Татарстан своими делами, про свое думают, и все остальные, конфедерация это, пускай разберутся. Надо им Москву отчислять, или они состоятельные ребята, имеют и недра свои, и заводы, и автопром, и химию, и нефтепереработку. Якутия, он большая страна, большая, как бы, образование, которое превышает Европу, имеет все недра, они миллиардеры будут, их там проживает, я не помню, там 5 миллионов или сколько человек в этой Якутии, они миллиардеры, по сути, могли бы быть своей страны. Пускай думают внутри России. Поэтому я считаю, сейчас это большая такая борьба вот этого цивилизованного мира с этими ребятами, которые пытаются напугать, уже эти красные линии отодвигают под тактическим оружием. Но я думаю, никто им не даст, не позволит. Поэтому сейчас самое время правильную создать структуру, правильно иметь белорусские структуры, которые будут готовы и вливаться в этот вот разворот по отношению к Беларуси. Я думаю, никто Беларусь не отдаст. Не отдаст. Поэтому идет четкая работа, это отдельная программа может быть по этому поводу. Я думаю, идет работа, и никто никому ничего не подарит. Они уже проснулись, поняли, тяжело, вопросы денег, конечно, стоят, кому тут, где, кто, что решается. Ну, я думаю, очень сильная сторона, они решат и зачитают приговор.
Я б хотела крышку таксама адказаць, што наконт будучыня, што вы жывёце так, нібыта ўжо ўсё здзейснілася і маеце там абноваць Беларусі. Але ж гэта трэба рабіць, таму што тыя людзі, якія зараз пішуць, ад чаго ж вы думаеце аб будучынім, калі адбудуцца змены і беларусы будуць не падрыхтаваныя да гэтых змен, і яны першыя скажуць, а што ж вы рабілі там 3-4-5 год? Где вы былі 8 лет? Чаму вы не падрыхтавалі канстытуцыю, там пакеты рэформ, там па прыватызацыі, па там не ведаю кампенсацыі, па там вяртанню той жа маёмасці, па рэабілітацыі там палітвязняў, ваяроў, там зялёных рэформ. Чаму вы гэта ўсё не рабілі? Вось, мы гэта ўсё таму зараз робім, каб гэта ўсё было, каб потым гэта можна было прыняць і каб мы хутчэй гэтае вось там не ведаю мае бачанне, оно стала рэчаіснасцю. Ну да, потым-то скажу так, а пакуль што кажуць, навошта вы гэтым займаеце, каму гэта цяпер трэба, вот пасля перамогі тады. Добра, ну але пакуль што мы рыхтуемся да дня галасавання на выбарах у Коордынацыйную раду. Ну а што будзе, ці спраўдзяцца спадзяванні і Александры і Геннадзя на тое, што сябе будзе ўяўляць Коордынацыйная рада і што яна здольная зрабіць, ну мы б за гэтым будзем сачыць. Бачыце, аж на гэтых словах грымнула з неба варшаўска. Господь Бог засведчыў, што таксама будзе сачыць за гэтым за ўсім. Вот так вот будет с ними, вот таким гром и молния будет. Дякую вялікі. Так вот можна пажартаваць, конечно, сказаць, тым больш што у нас зараз будзе эфір з Прокоп'евым. Так вот гром грыміць, нябёсы трасуцца, гэта Прокоп'ев на эфір да нас з Вашынгтона нясецца. Дякую вялікі. Александра Мамаева, Геннадзь Манько, Зміцер Лукашук былі з вами. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь. Дякую, жыве вечна. Дякуй.